Размова ідзецца пра знікнення з грашыма ці не з грашыма. Ну, па-першае, сам гэты факт вельмі проста даследуецца. Я думаю, што атрымаць доступ да рахункаў магчыма, таму што фундацыях ёсць некалькі асобаў, ёсць камунікацыя з донарамі, ці адбыліся гэтыя пераводы грошай, ці не адбыліся, то таксама лёгка праверыць. І зноў-такі чалавек, які значную частку жыцця прысвяціў бізнесу і дастаткова ўпэўнена сябе адчувала у фінансавым плане, ну, наўрад ці можна лічыць, што нейкія сумы грошай – это тое, дзеля чаго можна проста ўсё кінуць на вецер і спаліць. Таму асабіста я ў падобную версію не веру, але ось мусіраванне гэтай версіі, то яно іграе якраз такі на руку спецслужбаў. То есть, калі дапускаць самы горшы сцэнар, што нейкім чынам спецслужбы Беларусі атрымалі кантроль над яе дзеяннямі альбо фізычны кантроль над ёй, і яна знаходзіцца ў іх в палоне, то дэманстрацыя падобных абмеркаванняў якраз такі это магчымасць аказання псіхалагічнага ціску, паказаць, што вось глядзі, твае былыя паплечнікі у цябе не вераць, яны цябе падазраюць самым горшым, таму давай ідзі на супрацу з намі. Я бы раіў ім спыніць падобныя інсінуацыі, як і калегам па каардынацыйнай радзе, так і шэрагу сродкаў масавай інфармацыі, якія робяць на гэтым акцэнты, бо гэта грае не на карысць у дадзенай сітуацыі.